Агульна ўвесь цыкль будзе называцца «Апошнія модныя амерыканскія фокстроты, чарльстоны і танга». У інтарэсах фірмы мы выдадзім вашы творы пад псеўданімам, возьмем якое-небудзь гучнае амерыканскае прозвішча. Васіль Шашалевіч. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Ежы, ён жа Джордж, ён жа Юрый Яковлевич на розных паваротах лёсу. Бывала, ў савецкай прэсе яму давалі імя Гары, а ў польскай прыпісвалі кампазітару псеўданім Джей Уорренс. Яго блытаюць з малодшым братам, а кузэна называюць ягоным дзедам і гэтак далей. Недакладнасцяў у жыццяпісах Ежы Пецярсбургскага безліч. Факты біяграфіі трэба удакладняць і супастаўляць у розных крыніцах. Перыяд з 1922 да 25 гадоў па-ранейшаму застаецца збольшага белай плямай. Аднак дакладна можна сцвярджаць, што кароль польскага танга спрычыніўся да з'яўлення першае прафесійнае і напраўду джазавае аркестры ў Беларусі з дзяржаўным статусам. А неўзабаве яшчэ маэстра дадаў да яе сваю фармацыю. Дэ-факта таксама дзяржаўную, прыватных і не магло быць, але з іншым адміністрацыйным падпарадкаваннем. Працягнем разбіраць творчы багаж, з якім пан Ежы прыехаў у савецкі Беласток. Джаз і танга таксама можна умоўна лічыць кузэнамі. Абодва музычныя феномены ўзніклі ў выніку глябальнага змяшэння культураў і прыйшлі ў Еўропу з Амерыкі. Джаз, адпаведна, з паўночнае, а танга з лацінскае. Прытым абодва тэрміны маюць афрыканскае паходжанне. Паводле адной з версіяў слова «джаз» паходзіць з кіконга, мовы, распаўсюджанай у Конга, і ягоны першасны сэнс – эякуляваць. Танга знаўцы таксама звязваюць з афрыканскім дыялектам, дзе падобнае слово азначае «дакрануцца», «адчуць» ці «быць блізка». Танга, як танец, спачатку выключна мужчынскі, сфармавалася ў Буэнас-Айрэсе напрыканцы 19 стагоддзя. Толькі палова насельніцтва тады лічылася карэннымі жыхарамі гораду. Другую палову складалі прыбыўшыя падчас вялікай хвалі апошняга дзесяцігоддзя мігранты з розных куткоў свету. У тым ліку шмат з былой Рэчы Паспалітай, а сярод іх і габрэй. Кракатук. Чым тлумачыцца падвышаная музычнасць апошніх? У тым ліку сацыяльнай палітыкай расійская імперыя тых часоў. У вышэйшай адукацыі існавалі працэнтныя нормы для палякаў, якімі лічылі і літвінаў, і для літвакоў. Але музычных установаў абмежаванні, як правіла, не тычыліся. Акром таго, габрэяў не бралі на дзяржаўную ці адміністрацыйную службу, таму яны авалодвалі вольнымі прафесіямі, станавіліся медыкамі, юрыстамі, журналістамі, камерсантамі, мастакамі ды музыкамі. Will you allow me? Proszę bardzo. Thank you very much. Gentlemen, 1, 2.
Клезмарскі складнік, перанесены габрэямі-мігрантамі праз Атлантычны акіян, адчуваецца і ў джазе, і ў танга, пра што мы гаварылі ў частцы другой з этнографам Алексеем Крукоўскім. Яны жылі ў гарадах, ім не трэба было сацыяльнага аванса моцна, каб скокнуць і заняцца не працай на заводзе, альбо там нават дайсці да дырэктара завода, а займацца такой вот працай, як, скажем, музыканскай, да? Это все-таки профессия. Кракатук. Дзеля ілюстрацыі адной з першых аргентынскіх танга Ежы Петерсбургскага з імем «Ванда». Як пазначана на кружэлцы, грае аркестра з гармоніямі Гольды Петерсбургскага. 1927 год. У заходняй Еўропе танга як танец стала шырока вядомым у 1905 годзе. Пачалі прадавацца кнігі пра танга, абутак для танга. Пра духі для джазу мы ўжо з вами ведаем. Анісім Гімервард у сваёй кнізе пра Оскара Строка пералічае асноўныя цэнтры танга ў старым свеце: Парыж, Лёндан, Берлін, Бухарэст, Рыга ды Варшава. Паводле даследаванняў Дарыуша Міхальскага, у Польшчу танга прыходзіла тройчы і заўжды як упершыню. Прычым усе 3 разы у аперэтах варшаўскага тэатру «Новосці». У 1910-му пастаноўцы «Крыся Леснічанка», у 13-м у «Таргу на дзевчэнта», «Кірмашы нявестаў», і ў 14-м у аперэце «Коханы Аўгустынак», якой уключала танга Адама Карасінскага, бацькі аднаго з першых арганізатараў беларускага дзярж-джазу Зыгмунда. Кракатук. Музыколагі кажуць пра польскае танга як пра асобны кшталт з яўным дамешкам клезмару, адценнямі ўсходнееўрапейскага ды цыганскага мэлісу. Ужо ў 1936 годзе агульнапольскі тыгоднік «Свят» пісаў: «Ці троху не задужаты хайчынных танга? Неяк склалася, што палякі, чытай, грамадзяне Польшчы юдэйскага веравызнання, скіраваныя на акампанаванне танга, ангельцы на факстроты, венцы на вальсы. Падаецца, гэта няслушна. Ці ж не досыць ужо таго цклівага сентыментальнага настрою? Хутчэй, пасля мазуркі і куявяку, нашая бестурботнасць і весялосць знойдзе выйсце ў факстротах». Ай, те цыганкі, Маша Мурочка, і Соня Вера, і Манюрочка. Ай, те цыганки, każda dureczka, ale całują, życzę tego wam na noc. Ej, wy cyganki, życie bajka jest, jeżeli śpiew i balalajka jest. Ej, wy cyganki, zatańczymy raz, pokłócimy raz, jak w dawny czas.
Гэты расійскі факстрот, як друкавалася на плытках, у 1933 годзе супольна напісалі Гольд і Петерсбургскі, а заспяваў Мечыслаў Фох. Дарэчы, менавіта факстрот і танга апошнія танцавальныя жанры з сусветнай музычнай моды, якія добра фалькларызаваліся ў Беларусі, заўважае Алексей Крукоўскі. Вот этыя два жанры музычна-танцавальныя вясковыя музыкі беларускія яшчэ маглі фалькларызаваць, лёгка пераключаліся, стваралі свае варыянты. Больш тычыцца заходняй Беларусі? Хорошее пытанне. Што тычыцца танга, магчыма, это і так. І гэта говорыць пра што? Пра тое, што вот музычны матэрыял яшчэ даваў магчымасць тэхнічную, альбо проста яшчэ быў час, каб музыкі вясковыя паспелі гэта зрабіць. Яны паспявалі. Была нейкая такая тэрміноўка, можа быць, звязаная з вайной, другой сусветнай, можа, з чым яшчэ, калі яны былі запатрабаваныя, яны маглі паспець яшчэ развучыць гэтыя танцы, фалькларызаваць іх, прытварыць іх у народныя жанры. В тым сэнсе мы можам смела казаць пра беларускае танга і беларускі факстрот. Усяго за міжваенны перыяд у Польшчы было напісана каля 4000 тангавых мелодыяў ад самых розных аўтараў. Аднак тытул караля польскага танга заслужыў менавіта Ежы Петерсбургскі, які ў 1928 годзе склаў свой першы шлягер сусветнага маштабу «Танго Мілёнга». Сама па сабе мілёнга – гэта першапачатковы асобны тып танца і спеву, паходжаннем з Аргентыны ды Уругвая, які паступова стаў разнавіднасцю танга. Кампазітар распавядаў у інтэрв'ю польскаму радыё. Атрымаў тэрміновую замову, каб напісаць штосьці для адной з зорак марскога вока. Выйшаў на шпацыр у Саскі парк, каб зачэрпнуць натхнення. Выбраў з клавіатуры 3 гукі, якія сталіся фундаментам для танго Мілёнга. Гэта было тое, што трэба. Kiedy gitary dźwięczą i harmonicznie słodko brzmi, to jesiennicą zajętą echo wspomnień mnie melodia do ranka, serce całując stali kochanka i cichną myśl pod ręką, gaśnie w piersi mej dzwonem krwi. Tango Milonga, tango mych marzeń snów, niechaj me serce upomni się. Tango Milonga, jak dawniej graj się mi tu, na dziś
першая выканальніца танго мілёнга Станіслава Навіцкая. Прэм'ера адбылася 7 сакавіка 1929 году на сцэне «Марскога вока». Артыстцы дапамагалі калегі ў цыліндрах Яўгенію Жбода, Вітальд Ролянд ды Людвік Семпалінскі. Нумар на словы Анджэя Ўласта з'яўляўся часткай рэвю «Варшава в квятах» – «Варшава ў кветках». У фінале ўсе ўдзельнікі шоу выступалі ў туалетах, кампанаваных як букеты бэзу, згадвае Семпалінскі. На фоне саду, поўнага бэзу, вялікі распыляльнік, змешчаны на жырандолі над публікай, араматызаваў усю залю кветкавай вадой з пахам бэзу фірмы «Карыс». Такім чынам публіка і з рокам, і слыхам, і праз пах успрымала усю поўнасць бэзавых уражанняў. Праз некалькі тыдняў песню запісаў на кружэлку Хурдана, ды яшчэ з мастацкім свістам. Żegnajcie dawnej wspomnienia, żegnajcie burzeń i sercu niesienia. Nas wszystko odmienia. Kochanku mój, żegnam cię, bywaj zdrów. Tango milonga, tango mych marzeń i snów. Niechaj ostatni Калі Ежы Пецербурскі з аркестрай канцэртаваў у Аўстрыі, то найдаўжэй затрымаўся ў Вене. І нотнае выдавецтва «Вінер Бохем Ферляг» набыла ў яго патэнцыйны шлягер за 3000 шылінгаў. З новым назовам «О Донна Кляра» танго мілёнга выйшла ў шырокі ўжытак. Першай з нямецкіх фармацыяў у студзені 1930 году танец запісаў саксафон-аркестр «Добрі». Прычым калектыў не абмежаваўся нямецкай мовай, а ў дадатак агучыў Донну Кляру па-чэску ды па-вугорску. O Donna Clara, ich hab dich tanzen gesehen und deine Schönheit hat mich toll gemacht. Ich hab im Traume dich dann im Ganzen gesehen. Das hat das Maß der Liebe voll gemacht. Bei jedem Schritte und Tritte wiegt sich dein Körper genau in der Mitte und herrlich, gefährlich, wie deine Füße du Holdes zu sehen. O Donna Clara, kdo jednou tančit tě chtěl, ten na tvou lásku jistě doplácel. За «Добры» падцягнуліся іншыя папулярныя нямецкія калектывы, пра якія мы распавядалі ў частцы другой. Танц-аркестры Сэма Баскіні, родам з Барысава, Марка Вебера са Львова, Дайеса Беллы з Кіева, Герберта Фрохліха з Гданьску, Паўля Годвіна з польскага Саснаўца. У выніку Донна Кляра ўвайшла ў топ-10 гітоў 1930 году, выдадзеных фонаграфічнымі фірмамі Deutsche Grammophon, Odeon і Becca.
У той жа дзесятцы, між іншым, была песня Марлен Дытрых з фільму «Блакітны анёл», якое кампанавалі Вайнтраубс Сінкапейтерс з Адольфам Рознерам у складзе. Кракатук. Донна Кляра захавала папулярнасць з прыходам да ўлады нацыстаў, якія нібыта не здагадваліся пра паходжанне кампазітара. Затое аўтар нямецкага тэксту Фрыц Лёнер Беда загінуў падчас вайны ў Асвенціме, а ягоная жонка і дзве дачкі у Малым Трасцянцы пад Менскам. У гонар Лёнера названая вуліца ў Вене. Паслухаем версію Вебера. У сваю чаргу Оскар Строк дадаў у партытуры Донны Кляры сола на саксафоне, ды замяніў нямецкі тэкст Донны Кляры на свой уласны. На кружэлцы, выдадзенай у жніўні 30-го году фірмай Адлер Электра, гэтак і пазначана. О, Донна Кляра, танга петербургскага тэкст Строка, Оскар Строк і яго джаз-аркестра з расійскім рэфрэнам, зроблена ў Нямецчыне. Я видел горы свои, тянутся время, он накора, видением видим тебя, на днях прекрасном снегу всегда. При каждом шаге и море, в любом движении своем даже слова влюбляюсь, пленяю, тебя безумно хочу целовать. О, Донна Клара, я лежу горячо, занут с тобою,
Кром таго, Строк склаў іншае танга, нібыта ў пару да песні свайго канкурэнта на каралеўскай пасадзе, а менавіта «О Донна Белла». Фрагмент тэксту правяла рускамоўная газета з Рыгі «Сегодня». Под небом солнечной Гренады, где плещут звуки серенады, в палацце, там, где колоннады белеют озаренной луной, жила там сказочная Донна Белла, всех пленяя дивной красотой. Заўважу, што адначасова творы абодвух каралёў танга, пецярсбургскага і Строка, выконвалі не толькі нямецкія калектывы, але і польскія ды савецкія артысты. Кракатук. Варта тады згадаць, што партнер ежы пецярсбургскага па аркестры кузен Артур Гольд у тым жа 1930 годзе склаў марш «О Донно». Марш выконвала Зуля Пагажельская. Gdy raj na ziemi był, już w raju tym dobrze to znał ptak. Wśród drzew starych się krył i śpiewem swym dawał co dzień znak. Zanim stary papa Adam do mamusi Ewy wolał czule tak. O Donno, rzuć różę wonną, miłość doskonną, przyrzeknij mi. Гонка за поспехам стымулявала ускладнёныя ўзаемаўплывы, як мы можам пераканацца. Іншы ўласны твор, танга «Чарныя очы», Артур Гольд выдаў у адзін год з «Шварце Ауген» Оскара Строка ў 1929 і пасля называў «Чарныя очы» сваім найвялікшым сантыментам. Адметна, што абедзве пары вачэй уключаюць алюзію на аднайменны цыганскі раманс, які, калі заглыбіцца ў гісторыю, мае украінска-нямецкае паходжанне. Прычым тэкст і матыў узніклі незалежна адзін ад аднаго. Словы Яўгена Грыбінкі з Палтаўшчыны спяваюцца на музыку вальса Флярыяна Германа. Свае версіі арыгінальных «Чорных ачей» мелі такія джазмены, як Луі Армстронг з Эдді Рознером. Кракатук. Дарэчы, пастаянны выканаўца Строка Пятроль Лешченка не грэбаваў і Гольдам, і пецярсбургскім. Наступная танга апошняга з названых уваходзіла ў рэвю «Халлё Амерыка» тэатру «Морское око». Лешченка запісаў гэты твор у Вене. Отчего ты печальная такая среди этих всех? Расскажи мне скорей, моя родная, моя Кармен. Слезы льются, и сердце плачет тоже не удержать. Если любишь меня, как люблю я тебя, хоть улыбкой мне дай знать, ты это гитара, неразлучная пара и шампанского чара, и на сердце весна. Этой песенки звуки полны страсти и муки, и дрожат твои руки, как гитарная струна. О, серенада звенит и замирает, в душе отрада, душа поет и тает, как и эта гитара, неразлучная пара. Пусть никто не узнает, что на сердце ты одна.
Забаўна, што ў лютым таго ж 29-го году, то бок крыху раней за польскіх выканаўцаў, сваё «Танго Мілёнга» з абсалютна адрознай мелодыяй зафіксаваў на грампласцінцы Джон Данкер, майстар гавайскай гітары з Ленінграду. Сапраўдны імя музыкі Іван Сакалоў, тэма сталася ягоным дэбютам на савецкай эстрадзе. На грамафонным запісе Данкеру акампануе Александр Цфасман, адзін з піянераў расійскага джазу, родам з Украіны, а паходжаннем з-пад Мазыра. Шляхі Цфасмана і Петербургскага яшчэ перасякуцца ў перспектыве. Тым часам Донна Кляра з Варшавы праз Вену і Берлін дасягнула Казино де Пары і трапіла ў фінал праграмы Анры Варна, караля французскага мюзіклу. Такім чынам з'явіўся і франкафонны варыянт. Кракатук. Яшчэ адное танга Ежа Петербургскага пазней заспявала Эдит Піаф. Песня 34-го году «Не я, не ты» стала называцца «Amour des folies» – «Любоў азначае вар'яцтва». Піаф гэты спеў не запісвала, таму пазнаёмімся з інструментальным фрагментам арыгіналу. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Падарожжа Донны Кляры. Знаёмы нам падчас сцэны нумар 10, ураджэнец паня Моння, Эл.
Джолсон пачуў «Танго Мілёнга» падчас знаходжання ў Еўропе і ў 31 годзе ўключыў мелодыю ў брадвейскі мюзікл «Wonder Bar» – «Цудоўны бар» з новым ужо англамоўным тэкстам. Дарэчы, в адной праграме з Донай Клярай Эл зацягваў і згаданы украінска-нямецка-цыганскі романс. Очі чорні! Очі чорні! Slaves, play it for me! Очі чорні! Очі жгучі! Очі страшні і прекрасні! Как люблю я вас! Как боюсь я вас! Знать увидел вас. Любни добрый час. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидела вас. Явный добрый час. Эл Джонсон, нагадаю, праславіўся роляй белага мурына Якова Рабіновіча у першым гукавым фільме ў гісторыі кіно «The Jazz Singer». У фінальнай сцэне «Цудоўнага бара» артыста таксама з'яўляецца ў падобным амплюа, але асноўная ягоная роля – Эл Уандер, уладальнік іменнога начнога клубу ў Парыжы. Той бар, паводле сюжэту, мае сталую кліентуру з усяго свету. Паміж паўнавартаснымі музычнымі нумарамі адбываецца актыўная камунікацыя шэфа з гасцямі. Да прыкладу, у камічным дыялогу з наступным наведнікам Эл згадвае бальшавісцкі рэжым, свайго нібыта дзядзьку-віртуоза рымскага Сакалова, ды пару беларускіх гарадоў дадатак. Count, had the old regime not been deposed by the Bolsheviki and Nikolai Nikolaevich? How well I recall when my uncle Sokoloev consented to tour to Russia to give out his God-given talent to a polka, a tango, or a mazurka as it should be played. The peasants for miles around threw down their plowshares and went begging on the streets of Minsk and Pinsk that they might gather a few kopecks and enter the concert hall. The peasant women, the wives, sold their kisses in the streets of Minsk and Pinsk that their husbands might hear the great Sokoloev play. У выходных дадзенах пастаноўкі «Wonder Bar» імя Ежы Пецярсбургскага замянілі іншым – Робертам Кетчерам. «Заікс», польскі звяз сцэнічных аўтараў і кампазітараў, праігнараваў інцыдэнт, а вось сапраўдны аўтар актыўна пратэставаў. Магчыма, таму ў кінаадаптацыі брадвейскага мюзіклу, знятай у 34 годзе, «Танго Мілёнга» ўжо не чуваць. Мелодыя, відавочна, замененая на іншы матыў аўтарства Гары Уоррена, амерыканскага кампазітара італьянскага паходжання. Гарачы лацінас у гэтым эпізодзе спрабуе абрахманіць пугай сваю танцуючую партнерку. Пра іншы падобны інцыдэнт з заменай аўтарскага прозвішча ў 1933 годзе пісаў польскі часопіс «Кіно». Музычнае выдавецтва «Альберці» ў Берліне звярнулася да польскага кампазітара Пецярсбургскага з жаданнем змяніць у нотах ягонае занадта польскае прозвішча. Той адмовіў, але нядаўна ў нямецкім выдавецтве выйшла адное з тангаў нашага кампазітара, падпісанае Б. Петерс. Такім чынам, кан'юнктура перамагла. Кракатук. Варта распавесці пра адваротны выпадак, звязаны з тым жа «Цудоўным барам». Лейтматыў галівудскага фільму прагучэў 5 гадамі пазней, у 1939 годзе, у стужцы кіеўскай кінастудыі «Істребітелі».
Відавочна, што Гары Уоррен натхніў аўтара саундтрэку Мікіту Багаслоўскага, дарэчы, патомнага двараніна, які цудам пазбегнуў рэпрэсіяў, на песню «Любімый горад». І геронія Элла Джонсона над бальшавікамі Расіі таму не перашкодзіла. Пасля выхаду знішчальнікаў на экраны песня шматкроць выдавалася на кружэлках у выкананні Марка Бернеса. Параўнайце самі. Don't you remember the night we sat together at the Wonder Bar? Don't you remember we said we'd meet again someday, and here we are. Can't we revive the spark that went out in the dark the night that you had to say adieu, dear? But I always knew, dear, you'd wander back into the Wonder Bar. Мне не нравится, что ты едешь. Знаешь, мне самой не хочется ехать. В далекий край товарищ улетает, родные ветры вслед за ним летят. Любимый город в синий дым Китай, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Любимый город в синий дым Китай, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Вяртаючыся да «Танго Мілёнга», трэба сказаць, што акром Элла Джолсона сусветны шлягер петербургскага выконвала і галівудская актрыса польскага паходжання, дачка сасланага ў Сібір, Поля Негры, якой ежы акампанаваў колісь у ранняй маладосці. Яе ж называюць адной з першых выканальніцаў танга ў Польшчы. Падчас таго дэбюту артыстцы было 16 год. Кракатук. Незважаючы на перашкоды, яшчэ пры жыцці аўтара «Танго Мілёнга» дабралася і да сваёй малой радзімы – Аргентыны, працягнуўшы мультыкультурніцкі зігзаг. Аўтар і сам надоўга пасяліўся ў Аргентыне пасля вайны. Каментуе даследчык беларускіх танцаў Алексей Крукоўскі. Глобалізацыя ў танцах пачалася, я думаю, што на стагоддзі паўтары раней. Танцы сноўдаліся па частках света. Ужо 100 гадоў таму это ўжо быў неверагодна хуткі працэс. З песеннай культуры нічого падобнага не адбывалася. Насамрэч, ужо на пачатку 19 стагоддзя адбываліся такія неверагодна хуткія змены. Па Еўропе прайшлася мазурка, напрыклад. А села ў Францыі ператварылася ў традыцыйны французскі жанр, который іначай выконваецца, з іншым нюансам, іншым складам інструментальным і іншы танец зусім. Французская мазурка – это прынцыпова іншы танец, чым бальная мазурка і чым польская вясковая. А гэта было 200 гадоў таму. Пасадобль петербургскага з рэфрэністам Фогам. Choć jam okryty wawrzynem, chodź ze mną na rybkę z winem. Mam w sercu zamęt, temperament mnie roznosi.
Hiszpański grant na grandę lubą swoją prosi. Ja szaleję, choć tonem, konem, doniczko. Jak róża płonie twe liczko. Namiętnie, chętnie niech zamora to głosi. Choć pejso dubla mi daj. У 1936 годзе апошні прэзідэнт другой рэчы-паспалітай Ігнацы Масціцкі уручыў Ежы Пецербургскаму залаты крыж заслугі. Награду музыка атрымаў як першы польскі кампазітар, песні якога знайшлі такое вялікае зацікаўленне за мяжой. Праз 2 гады, нагадаю, за тое ж самае крыж заслугі атрымаў Зыгмунд Карасінскі, праўда, срэбны. Да нашых дзён пан Ежы застаецца найзнакаміцейшым у свеце польскім кампазітарам песеннага жанру і прытым значна менш вядомым суарганізатарам джазу БССР, як і пан Зыгмунд. Кракатук. Між тым, тангу мілёнга дагэтуль з'яўляецца адным з нямногіх сусветных стандартаў танга. У Польшчы прызнанае лепшым айчынным шлягерам 20-го стагоддзя. Версіі тэксту папоўніліся галянскай, фламандскай, гішпанскай. У інтэрв'ю 1964 году Ежы Пецербургскі згадваў і японскі варыянт. Ja należę do związku argentyńskiego kompozytorów, się nazywa Sadai. Я з'яўляюся сябрам аргентынскага саюза кампазітараў. І як мне было прыемна, калі калегі мне сказалі: «Маэстра, песня Донна Кляра – гэта грандыёзны японскі шлягер». Акром таго, я сталічны чалец Зайкс. Яны мне пішуць, і шалёна шмат тых маіх плытак запісана. Пералічае назовы шлягераў, у тым ліку з кінафільмаў. Odrobinę szczęścia, miłości, gdybym ja miał 4 nogi. Не скажу, што я мільянер, але заўжды цешуся з таго, калі чую сваё прозвішча. Jak słyszę moje nazwisko.
Cały mnie, nie pytaj za co na to cały mnie. Dokuczaj stale, ale cały mnie i już. Kochaj mnie, nie możesz, nie chcesz, to nie kochaj mnie. Ja tylko proszę cię, nie żałuj mnie, cały mnie i już. Możesz mnie porzucić, innemu serce swe dać. Jutro możesz wrócić, to wszystko głupstwo jest, zero jest oto mniejsza, najważniejsza, cały mnie. Ty moja mała, mila, cały mnie. Jestem twoja cała siła, cały mnie i... Спявак і кінасцэнарыста Эмануэль Шлехтер заспяваў «Слоу Фокс» Ежы Петербургскага. Творы нашага героя, натуральна, даходзілі да Масквы, дзе ўсяляк адаптаваліся. «Юж нігды», «Танго Андрусовске», «Остатня недзеля», «Бланкітна хустэчка». Пра тое яшчэ пагаворым, як і пра кіно, дзе музыка пана Ежы ўсё ж такі прагучэла. Кракатук. І на заканчэнне Донну Кляру, якой мы незапланавана прысвяцілі фактычна ўвесь гэты выпуск, у савецкай Беларусі 30-х гадоў маглі пачуць у выкананні Казімера Людвігавіча Малахава-Бялкоўскага, лірычнага тэнара і па сумяшчальніцтве футбаліста-паўабаронцы родам з Вязьмы, што на Смаленшчыне. Аўтарства твору на ягоных кружэлках не пазначалася. Проста «О, Донна Клара» исполняет артист Малахов. Вядома толькі, што суправаджае спеў аркестра Фердынанда Фердынандавіча Крыша. Той, як і Цфасман, адзін з пачынальнікаў расійскай эстрады, а нарадзіўся ці то ў Расіі, ці то ў Нямецчыне. Запіс 1932 году са словамі Лёнара Бэды. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Buona